Добрый вечер. Так, лечу до 3 и иду шукать. 1, 2, 3. Ну, малый, бережися. Ой, Привітання, Рися. Буслічак, ось ти і трапився. Куди трапився? У моей лапки. Буслик, тебе вучили по годиннику час визначать? Вучили. Дивно, але мне здається, що ти не розумієш, що годинник показує. Вось, у стрелках блитаєшся. Ды не, я спочатку блытаўся, а зараз ведаю, де стрелка, якая година показує, а де та, що хвилини. А чому ти спазнився тоді? Нікуди я не спазнився. Я завсёды своечасово приходжу. Бусличек, ты мне зубы не заговаривай. Мне дядуля Добродей доручил отказную справу быть твоей няней и покласть тебе своечасово спать. Як спать? Я яшчэ хочу погулять и почаставаться чым-небудзь смачненьким и солоденьким и мультиков наглядеться. Ни про какие мультики и гульни мне дядуля не говорил. Так что давай, хутенько мой тварик, чисти зубки, да кладись у ложек. Даю тебе 3 хвилины на все. 3 хвилины? Почакай, Рыся, я яшчэ павінен свае цацкі па месцах расставіць. Я гэта заўсёды раблю перад сном. Вось і рабі, толькі давай хутчэй. Ты вельмі шмат часу губляешь за своих размоў. Рыся, а давай я патэлефаную дзядулю Добрадзею і папрашу яго дазволіць мне трошки пазней спаць легчы. Что ты? Ни ў якім разе. Дядуля Добродей яшчэ падумае, што я з роляй няні не справілася. Да я просто спытаюся ў яго і ўсё. Не-не-не, дядулю нельга ад важнай справы адрываць. Ён жа новыя казкі ў свой куфар складае. Яму нельга нічога пераблытаць. Ай, ну добра. Калі дзядуля цябе папрасіў мяне спаць пакласці, буду слухацца сваю няню. Рмаў, гэта ж трэба было так доўга разважаць, нічога не рабіць. Мог бы ўжо даўно ў ложку пад цёплай колдрай ляжаць. Добра, я хутенька. Добрый вечер. Прывітанне, Данік. Добрый вечер, Даник. А ты, Буслик, не адрывайся, иди складай хутчэй свае цацкі. Рыся, а ты чаму яшчэ не ў ложку? Рмаў, я? Ну ты, дядуля Добродей доручил мне важную справу. Ой, яшчэ одна важная справа. Моя важная справа заключается ў тым, што я сёння павінен прасачыць, каб Рыся своечасова лягла спаць, бо дядуля Добродей пакуль што заняты. Рмаў. Так, Рыся, у цябе 3 хвілінкі, паспяшайся, калі ласка. Я не хочу подводзіць дядулю Добрадзея. Вось дык нумар. У нашым пакоі адразу 2 няні з'явілася. Няня Рысь і няня Данік. Нічога не разумею, Буслік, пра што ты кажаш? А пра тое, што дядуля Добрадзей даручыў табе своечасова пакласці спаць Рысю, а нашай Рысі прасачыць, каб я лёг зараз спаць. Якія адказныя справы. Таму ты, Даник, пачакай, пакуль я гэтага гарэзу Бусліка спаць пакладу, а потым уже і сама да сну буду рыхтавацца. Так я паабяцаў дзядулю, што буду рабіць усё па гадзінніку, а калі я буду чакаць цябе, Рыся, нічога не атрымаецца. Да ўсё атрымаецца. Мой план цудоўны. Слухай мяне, Даник, рмяў. Так доўга чакаць прыйдзецца. У Бусліка сну не ў адным воку. Так, не ў адным, не ў другім. Ну, а яшчэ, Рыся, табе прыйдзецца праспяваць Бусліку калыханку. А то і некалькі. Баю-бай, баю-бай. Не, я не шмат разоў баю-бай спяваю, а гавару 1 раз. Рмаў і ўсё. Усе павінны адразу мяне слухаць і вочки заплюшчваць. Ну, я пагляджу, як у цябе гэта атрымаецца. Але Буслік вельмі любіць, калі яго закалыхваюць і спяваюць. Рмаў, Буслік, мыць тварык і спаць. Хутенька. Ну, а пакуль яны там закалыхваюцца, я згуляю у гульню. Ой. Алло, дядуля? Так, дзе Буслік, а яго Рыся спаць укладвае. І я памятаю, што Рыся своечасова павінна адправіцца ў ложак. Я бягу, мой тварык. У цябе 1 хвіліна, Буслік. Цішэй вы! Чуеце голас Бусліка?
Дать ему трубку? Буслик! Буслик! Вось дядулечка. Добрый вечер, дядуля Добродей. Я якраз бег у ложак. Ой, добра. Я буду вельми стараться. Добраноч. И что тебе дядуля сказал? Ён доручил мне вельми отказную справу. Это якую? Подойти ближе и скажу, не буду кричать. А? Дядуля Добродей попросил меня, каб я своечасова поклал спать Даніка. Даніка? Ты нічого не пераблытаў? Нічога. Дядуля хвалюецца, што Данік шмат за камп'ютарам сядзіць. Таму ён папрасіў мяне нагадаць яму выключыць камп'ютар і адправіцца спаць. Вось дык справы. Я укладаю спать Буслика, Буслик Даніка, а Данік мяне. Адказная справа. Адразу 3 адказныя справы. А вы забыліся, нам яшчэ гледачам трэба добраноч пажадаць. А давайте зараз мы разом поглядим мультик, а потом усе отправимся спать. Рмаў, і ўсе будуць нянямі. Хутенька бяжым мыць тварыкі, чысціць зубкі ды спаць. Жадаем усім цікавых снов. Добраноч. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в леске, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вачаня ты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.